холодно сёння. О, вядома, зіма вось-вось прыйдзе. Добрага ранку, дзяўчынкі і хлопчыкі. Прывітанне, сябры. Салют. Кася, ты чому такая сумная? А вось менавіта таму, што зіма набліжаецца, а да лета яшчэ далёка. Эх, як жа летам добренька было. Я ў адной сукеначцы па вуліцы гуляла. Ну, Кася, на ўсё свой час. І кожная пара года цудоўная. Хіба ты не любіш зіму? А за што яе любіць? Як за што? За сняжынкі прыгожыя, за мароз скрыпучы, за вясёлыя гульні ў снежных гурбах. Гэта ўсё добра. Але мне ўсё роўна болей падабаецца лета. Яно ж вернецца, праўда? Абавязкова, не сумуй, Кася. У нас зіма ўсяго 3 месяцы доўжыцца. Усяго? Гэта ж так доўга. Ага. А што б ты сказала, калі б табе давялося жыць у такім месцы, дзе зіма не канчаецца ніколі? А хіба такія месцы ёсць? Дзе? На палюсах, паўночным і паўднёвым. Там заўсёды маразы, увесь год. Жах які! А я яшчэ скардзілася. Вось так, Кася, пакуль не параўнаеш, не зразумееш. Там, мусіць, ніхто не жыве? На саміх палюсах не. А вось на астатніх палярных землях жывуць і ў вус не дзьмуць. А хто? Шмат хто. Тюлені, алені, белыя мядзведзі, птушкі розныя і нават зайцы. Праўда? І ім не холадна? Ні крапелькі. І нікуды са сваіх халодных краёў перабірацца не хочуць. Вось хто сапраўдныя зімалюбы. Так, бяры з іх прыклад. А калі добранька апрануцца і з сябрамі весела бегаць і скакаць, ніякія халады страшныя не будуць. Нават горача стане. Праўда? Вось пойдзем разам на вуліцу гуляць, упэўнішся. Ну добра, можа і мне такое надвор'е спадабаецца. Нават не сумняваюся. А пакуль я яшчэ яго не палюбіла, можа дома пасядзім, мультик паглядзім. Ніякіх праблем, уключаем. Поворот раз, поворот два. 3-4. Вы, мусіць, думаеце, што гэта мы робім. А мы да паходу рыхтуемся. Хлопчыкі вырашылі мяне падрыхтаваць да надыходу зімы і маразоў. Паход у нас незвычайны, а альпіністкі. У высока ў гарах заўсёды снег ляжыць. Слухайце, а ці ўсе нашы гледачы ведаюць, хто такі альпініст? Думаеш, не? На усялякі выпадак патлумачым. Альпіністы – гэта людзі, якія не баяцца цяжкасцяў і ўзбіраюцца на самыя высокія горы. Вось і мы рыхтуемся. Нас чакае самая высокая вяршыня свету – гара Эверест. Самая-самая? Самая-самая, амаль 9 кіламетраў. Ого-го! Цікава, а як Эверест выглядае? Хачу на яго паглядзець, перш чым пакараць. Калі ласка, вось ён. Сапраўды высокі і ўвесь у снезе. Вядома, на такой вышыні тэмпература апускаецца да мінус 60. Ой, тады нам спатрэбіцца шмат цёплага адзення за справу. Ну вось, на вяршыні ўсё гэта нам вельмі спатрэбіцца. А пакуль мы яшчэ нікуды не пайшлі, давайте мультик паглядзім. Мультик паглядзелі, цёплыя рэчы сабралі. Цяпер мы гатовыя да пакарэння самай высокай вяршыні свету Эвересту ў шлях. Чакай, Кася, яшчэ нам трэба падрыхтаваць сябе да моцнага ветру. На Эвересце ён дзьме не спыняючыся. Ой, выключите ветер, я проснусь. Кася, Лесик, вы где? Кася, ты где? Ой, Я тут. мы тут. Ой, як непросто, оказывается, быть альпинисткой. Я думала,
Раз-два і готово. Ага, раз-два. Альпіністи не один год рихтуються до покорення вершин. Фу. А яшчэ нам трэба навучыцца караскацца па канатах, хадзіць у спецыяльным абутку з шыпамі, завязваць вузлы. О, я зразумела. Ні сёння, ні заўтра мы ў горы не пойдзем. Не готовыя мы до такого сур'ёзнага паходу. Так, ну так што, будзем працягваць трэніроўкі? А давай іншым разам. Нешта я стамілася. Ведаеш, Кася, гэта той рэдкі выпадак, калі я з табою згодны, і я стаміўся. Ну так што, будзем глядзець мультфільм? Ой, згода. А зараз, каб Кася канчаткова полюбіла зіму, якая вось-вось прыйдзе, давайте узгадаем зімовыя віды спорту і зімовыя гульні. Правильно, Лезик. Асабіста мне вельмі падабаецца хоккей. И мне. В хоккей играют настоящие мужчины. Трус не играет в хоккей. Хлопчики! А я? Мяне ў хоккей возьмуце не? А чаму не? Бываюць і дзявочыя хоккейныя каманды. А у нас будзе змешана. Ура! Тады цур, я нападаючая. А я на воротах, я голкипер. Нападай. Нападаю. Ой, шкада, што у нас няма клюшак, шайбы, як у сапраўдных хакеістаў. А якія яшчэ зімовыя віды спорту ёсць? Ой, іх шмат. Узяць хаця б лыжы, і бег, і скокі з трампліна, і фрыстайл. Яшчэ санны від спорту ёсць. Так, і канькі, фігурнае катанне, напрыклад. О, фігурнае катанне! Гэта ж танцы на каньках. Правильно. Мне гэта болей за ўсё падабаецца. Катайся сабе пад музыку ў прыгожай сукеначцы, а потым усе апладзіруюць. Всё, хочу займацца фігурным катаннем. Ніякіх праблем. Записывайся ў спецыяльную школу і пачынай вучыцца. І доўга? Ну, праз некалькі гадоў ужо будзеш добра катацца. Праз некалькі гадоў? А хутчэй нельга? Усякая справа патрабуе часу і стараннасці. Галоўнае не ленавацца. Ой, зноў не ленавацца. Ведаеце, пра гэта я падумаю потым. Эх, Кася, Кася. Як толькі трэба прыкласці цярплівасць, адразу здаешся. Нічога я не здаюся. Просто беру тайм-аут. Перапынак, значыцца. Тым болей, што зараз мульцік пачнецца. О, ну добра. Перапынак дык перапынак. Ну як, Кася, ты вырашыла? Будзеш займацца фігурным катаннем? Вырашыла, буду. І старацца будзеш? Вядома, я ж хочу стаць знакамітай фігурысткай. Вось і малайчына. Сёння ж ідзем записываць цябе ў школу фігурнага катання. Ура! У мяне з'явяцца новыя сябры і новы цікавы занятак. І табе не давядзецца сумаваць з-за таго, што набліжаецца зіма. А я болей не сумую. Вы мне доказалі, што зіма можа быць вельмі вясёлай. І мы гэтаму вельмі рады. Ну а зараз, як не шкада, час развітвацца. Сябры, і вы не сумуйце. Придумайце сабе нешта цікавае, і зіма стане вельмі радаснай. Да пабачэння, дзяўчынкі і хлопчыкі. Бывайце, сябры. А мы, як заўсёды, сустрэнемся зранку. У нашым добраранку!